Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку! Сябры, а вось адкажыце, ці часта вам даводзіцца ездзіць у грамадскім транспарце? Мне часто, хотя и не заўсёды. Загадкамі гаворыш, Вара. А чаго гэта залежыць? От поры года. Больш зразумела не стала. На самой справе ўсё проста, сябры. Калі цёпла, я езджу ў школу і па справах на велосипеде. Сапраўды проста. Кася, а чаму ты пытаешься про транспорт? Таму што я даведалася пра сабачак, якія кожны дзень ездзяць на аўтобусе. З гаспадарамі? Не-а, самі. Ого, цікава. І куди добираються собачки? На прогулку. Собаки? Самі? На прогулку? Ха, на автобусе? Кася, ты нічога не блытаешь? Абсолютно. Ты нам выпадково не свой любимый мультфильм пераказваешь? Не-а. Ну і дзівосы. Кася, нам так само вельмі хочацца ўбачыць собачак пасажыраў. Калі ласка, глядзіце і здзіўляйцеся. Ого! Сапраўды! Усе пассажиры ў аўтобусе хатнія гадаванцы. Кася, хутенька расказвай, каму прыйшло ў галаву катаць собачак на аўтобусе? Яны не проста катаюцца. Тады тлумач усё па парадку. Калі ласка, гэты грамадскі транспарт для гадаванцаў прыдумала сямейная пара, якая жыве на Алясцы. Наколькі я памятаю, Аляска – месца з суровым кліматам. Так, Варочка, там большую частку года даволі холодно. Так, не кожны захоча выгульваць сабаку ў холодны снежны дзень. А гадаванцу патрэбна не проста кароткая прагулка, а сапраўдная трэніроўка. Я вельмі хочу завесці аўчарку і дакладна гэта ведаю. Таму завес гаспадару доўгія прагулкі гадаванцаў, якія жывуць на Алясцы, стала арганізоўваць сям'я Томпсонаў, Мо і Лі. А, я зразумеў. Сабак збіраюць на аўтобусе. І пераканаўшыся, што ўсе пасажыры прышпілены і знаходзяцца на сваіх месцах, Мо і Лі адпраўляюцца з імі ў вялікі парк, Дзе сабачкі могуць па-сапраўднаму разгуляцца. Здорава прыдумана. Мо расказвае, што з маленства вельмі любіла пухнатых і марыла працаваць з імі. Калі ёй было ўсяго 12, яна ўжо ведала ўсё пра дрэсіроўку і выгул сабак. Атрымліваецца, жанчына здзейсніла сваю мару. Цяпер яна праводзіць у кампаніі чатырохлапых кожны дзень. Прыдумана і карысна, і цікава, ды яшчэ і весела. Томпсоны таксама вырашылі, што гэта даволі вясёлае відовішча, аўтобус з выключна пухнатымі пасажырамі. Таму сталі здымаць відэа і выкладваць яго ў інтэрнэт. Упэўнена, што сабачкі-пасажыры сталі сапраўднымі зоркамі. Менавіта, Вара! У сацыяльных сетках ролікі Томпсонаў вельмі папулярныя. Калі ласка, трымайце хвасты далей ад праходу, кажа Мо, правяраючы ўсіх пасажыраў. Якая цудоўная гісторыя! Прапаную падпісацца і глядзець ролікі пра вясёлую кампанію. Згодны. Ну, здзівіла я вас! Яшчэ я, Кася. Мы з гледачамі атрымалі столькі станоўчых эмоцый. Дык давайце атрымліваць іх далей! Яшчэ паглядзім на сабак-пасажыраў. Абавязкова! Але не зараз, бо цяпер час уключаць гледачам ранішні мультфільм. Глядзім, сябры. Мультик скончыўся. Але зараз вас чакае не менш цікавае відовішча. Якое? Знаёмства з цэлай сям'ёй мядзведзяў. О, мне вельмі падабаюцца гэтыя сваякі-топы з калыханкі. Каму ж не падабаюцца мішкі? Тады давайте знаёміцца хутчэй. Спачатку хочу парадаваць цябе, Кася, і іншых аматараў мядзведзяў. У Беларусі становіцца ўсё больш гэтых жывёл. Сапраўды, цудоўная навіна. Лесік, а можна паспрабаваць пасябраваць з мішкам, калі сустрэнеш яго ў лесе? Ні ў якім разе. Усё ж гэта драпежнік, прычым самы буйны ў Беларусі. Хаця мядзведзі, якіх можна сустрэць у нашых лясах,
менш агрэсіўныя, чым сібірскія суродзічы. Прыемна чуць. Але мядзведзі і самі рэдка падыходзяць да чалавека. Часцей за ўсё дарослыя асобіны адчуваюць людзей на адлегласці 300-400 метраў і пазбягаюць з імі сустрэчы. Лесик, як цудоўна, што твае знаёмыя мядзведзікі дазволілі нам падысці даволі блізка. А між іншым, набліжацца да мядзведзіцы з мядзведзянятамі асабліва небяспечна. Ой, гэта зразумела. Матуля заўсёды абараняе сваіх малых. Мядзведзіца вельмі клапатлівая маці. Яна доўга, 2-3 гады прыглядае за мядзведзікамі. Гэта бачна. Як яна сочыць за малымі. Не адпускай іх далёк ад сябе. Калі мядзведзіца выводзіць новых дзіцянят, з ёй працягваюць жыць тыя, хто нарадзіўся летась. А ў жывёльным свеце гэта рэдкасць, калі матуля так доўга росціць дзетак. Малайцы, матулі, мядзведзіцы. Нягледзячы на тое, што мядзведзі-драпежнікі, яны, як вы бачыце, усё едныя. Здорава! Раней я пра гэта толькі чула. Мішкі з задавальненнем ужываюць раслінную ежу. Ягоды, арэхі, жалуды, розныя карэньчыкі і нават сцябліны траў. Мядзведзі ні ад чаго не адмовяцца. Цудоўна! Ласавацца ягадамі мішкі любяць не толькі ў казках. Так, бліжэй да восені касалапых можна вельмі часта сустрэць у ягадніках. А яшчэ мядзведзі могуць заходзіць у сады за яблыкамі і слівамі. Ой, такія вялікія, а салодкае любяць, як маленькія. А яшчэ мядзведзі, як і дзеткі, вельмі любяць плаваць і плюхацца ў вадзе. Ой, якія мімімішныя мішкі. Асабліва плаваць касалапым падабаецца, калі спякотна. Зразумела, для лета мядзведжая шуба занадта цёплая, таму вельмі прыемна бухнуцца ў прахалодную ваду. Між іншым, мядзведзі добрыя плыўцы. Яны могуць пераадолець у вадзе цэлых 6 кіламетраў. О, спартсмены, нічога не скажаш. Я б столькі не праплыла. Лесик, а чаму мішак лічаць няўклюднымі? За вялікія памеры і не зусім звычайную хаду. Сапраўды, мішкі крыху перавальваюцца з лапу на лапу, калі ходзяць. Але на самой справе гэтыя драпежнікі вельмі хуткія і лоўкія. Яны могуць разагнацца да 50-60 кіламетраў у гадзіну. Ну, гэта хуткасць аўтамабіля ў горадзе. Дзякуй за цудоўную гісторыю, Лесік. Я столькі новага даведалася пра быццам бы добра знаёмых звяроў. Ты малайчына, Лесік. А будзеш яшчэ больш малайчына, калі зараз уключыш нам з гледачамі чарговы ранішні мультфільм. Уключу і сам пагляджу з задавальненнем. А зараз будем развітвацца, бо час нашай праграмы выйшаў. Што? І маленечкі мультик паглядзець ужо не паспеем? Ну што з табой рабіць, Кася? Маленечкі паспеем. Ура! Толькі спачатку развітаемся з гледачамі. Сябры, наперадзе нас чакае цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе цікава. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Якая адбудзецца, між іншым, ужо вясной. Уявіце, заўтра апошні дзень зімы. Так што паспейце сёння і заўтра падыхаць яшчэ зімовым паветрам. Пакатацца на лыжах. Ці на каньках. А вясной мы сустрэнемся, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! Не праспіце. І ў падарунак ад нас яшчэ адзін мульцік, глядзіце. А потым па справах бяжыце.